Хвала Езусу Христу! Дарагія браты і сёстры, паважаныя тэлегледачы! У цудовую ноч Божага нараджэння вас вітае Віцебская дыяцэзія. Сёння наша трансляцыя адбываецца з касцёла Святога Духа, дзе душпастырскую працу праводзяць айцы сальватарыяне. Урачыстую літургію будзе весці сёння біскуп віцебскі Олег Буткевіч разам з мясцовымі святарамі. Святочную літургію распачынае урачыстая працэсія. Мы бачым, як біскуп у асісце міністрантаў накіроўваецца да батлейкі, да прэзбітэрыя. Наперадзе прайшлі міністранты з кадзідлам, дым якога ўзносіўся ў вышыню. Гэта выраз імкнення кожнага знаць быць падобным да Хрыста, чыё жыццё на зямлі было пастаянным праслаўленнем нябеснага айца. Біскуп з літургічнай асістай падышоў да батлейкі, дзе знаходзіцца фігура маленькага Езуса. Пастыр касцёла кленчыць і ў цішыні моліцца, аддаючы пашану Богу, які захацеў прыняць цела чалавека і нарадзіцца на зямлі. Вось і гучыць урачысты спеў у выкананні хора Сальватар, парафіяльнага хора з парафіі Святога Духа. Бачым, як біскуп спачатку цалуе алтар і затым будзе яго акаджваць. Такая вялікая пашана не выпадковая. Алтар з'яўляецца святым месцам і сімвалізуе грабніцу, у якой быў пахаваны наш Збавіцель Езус Христус. А белы абрус, які яго накрывае, сімвалізуе палатно, у якое было закручана цела Езуса Христа падчас пахавання. И Сына, и Духа Святого. Любовь Бога Отца, ласка Пана нашего Иисуса Христа и дар едности в Духу Святым, нехай будут з усіми вами.
радость обвещаю вам. Сёння у месте Давидовым народился вам збаўца, яким есть Христос Пан. И вось вам знак, убачите немовля, якое ляжить у яслях. И сёння мы с вами, дорогие браты и сестры, переживаем тую самую хвилину, приходячи до Божьего алтара, где сустракаем новонародженого збаўцу Єзуса Христа. Бога, які ёсць, які приходить до человека, как быть Богом з нами. И сёння мы дякуем Ему за гэтую присутность, означаючи так довгочеканую и радостную урочистость Божого народження. Тому на початку гэтай літургії вельми сердечно вітаю усіх вас, дорогие парафіяне парафії Святого Духа тут у Вітебску, усіх гостей, які сьогодні так шматліка собралися у гэтай святыні, каб прославить Бога за цуд Його пребування з нами. Вітаю так само усіх тих, хто сьогодні єднається з нами, дякуючи трансляції по телебаченню. Усіх вас, дорогие браты и сестры, дорогие диецезияне, все люди доброй воли, які сьогодні разом збираємося, каб ушанувати гэтую великую таємницю. І у гэтай молитве, якую сьогодні керуємо до Бога праз посредництво Його новонародженого Сына, этой молитвой я охоплю усіх вас, мои дорогие браты и сестры, присутних у гэтай святыні, і тих, хто єднається з нами праз телебачення. Особливим чином пам'ятаємо про людей хворих, самотних, терпячих, тих, хто сьогодні по різних причинах не зможе прийти у костел, каб поклониться Богу. Але нехай гэтая супольная молитва наполняє сьогодні нас ось той теплынёй і добротой, якую приносить у свет новонароджений збаўца. Вітаю святароў, айцоў славітарянаў, для якіх сёння так само асаблівы дзень, бо дзень нараджэння збаўцы – гэта іх асаблівае свята, бо нараджаецца Збавитель, Сальватор, імя якога носіць кангрэгацыя айцоў, якія паслугуюць у гэтай парафіі. Вітаю клерыкаў, якія сёння таксама разам з намі раздзяляюць гэтую радасць, у інтэнцыі якіх таксама будзем маліцца. І на пачатку гэтай эўхарыстыі Богу прадставім нашы асабістыя справы, просьбы, бо сёння Бог асаблівым чынам выслухоўвае нашую малітву, бо прыйшоў да нас, каб быць з намі, каб дапамагчы нам у нашым жыцці. А каб ахвяра, якую складаем, была мілай Богу, на пачатку прыгадаем і перапросім Бога за наши правины, станем у праўдзе перед собой и Божьей милосердности, даручим все тое, что нас може яшчэ ад Яго аддзяляць, усе наши слабости, непаслухмяность и нашу граховность. Спавядаюся Богу усе. Каб годна распачаць малітоўнае набажэнства, біскуп запрашае прысутных задумацца над сваім жыццём і шчыра перапрасіць Бога за свае слабасці і правіны. Акт пакаяння неабходны, каб нашы малітвы былі пачутыя на нябёсах, бо толькі тыя, хто чыстыя сэрцам і вольныя ад грахоўных прывязанасцяў, змогуць убачыць Божае аблічча. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинах Богу, а на землі Гучыць гімн «Глорія», «Хвала».
які мае свае вытокі ў спеве анёлаў, якія з'явіліся пастушкам у ноч нараджэння Божага Сына. Ён адлюстроўвае прагненне ўбачыць нарэшце сапраўднага Бога і праслаўляць яго ва ўсім, у прыгажосці прыроды, мастацтве, а перш за ўсё у іншым чалавеку. Ён жыве ва ўсім, што людское, бо наш Бог стаў чалавекам і жадае для любячых яго быць Богам з намі. Наступае момант малітвы дня, калекты, назва якой паходзіць ад лацінскага слова «колекціо», азначаючага «збіранне». Калекта збірае ўсе паасобныя малітвы вернікаў у адну адзіную, якую фарміруе ў нас сам Бог. Менавіта ў калекце хрысціянін атрымлівае ад Бога адказы на шматлікія пытанні, якія яго турбуюць. Бог праз усе векі вечныя. Наступае важная частка святой імшы – літургія слова. Божае Слово дзейснае і актуальнае для нас па сённяшні дзень. Там можна знайсці адказы на самыя складаныя пытанні, і там можна атрымаць неабходную падтрымку ў выпрабаваннях. Убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю заззяла святло. Ты памножыў народ, павялічыў радасць. Ён весяліцца перад табою, як весяляцца ў час жніва, як цешыцца пры падзеле здабычы, бо ярмо, што гняло яго, і кій на плячах ягоных, і розгу прыгнятальніка ягонага, ты зламаў, як у дзень Мадыяма, бо ўсякі бот ваюючага жаўнера і адзенне, забруджанае крывёю, будзе кінута ў пажар на ежу агню. Бо дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада спачыла на плячах яго, і дадуць імя яму. Цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны Айцец, князь спакою, будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе канца над тронам Давіда і над яго валадарствам, якое ён умацуе і падтрымае у правасуддзі і справядлівасці, адгэтуль і навекі. Руплівасць Пана магуццяў учыніць гэта. Гэта Слова Божае. Кніга прарока Ісаі, урывак якой мы зараз чулі, напісана ў цяжкія для абранага народа часы, калі ён быў выгнаны са сваёй бацькаўшчыны ў Асірыю. Прарок бачыць гэты народ і ўвесь край агорнуты глыбокай цемрай роспачы, але праз цемру пранікае ясны прамень, якім з'яўляюцца народзіны каралеўскага сына. Ён будзе вялікім, намнога большым, чым збавіцелем аднаго толькі народу.
Спявай пану вся земля, спявайте пану, славьте ягонае імя. Народився сьогодні, Спасця Ісус Христос. Обвещайте с дня в день Его избавления, оповедайте меж племенами про славу Его, поміж усіми народами про цуди Ягония. Народився сьогодні, Спасця Ісус Христос. Нехай радуются небесы и веселится земля. Нехай шумить море и все, что его наполняет. Нехай устешится поле и все, что на ним. Нехай ускликают стады, усе древи лясные. Народився сьогодні, Спасця Ісус Христос. Перед обличчям Пана, який приходить судить землю. И он будет судить свет справедливо, а народы поводле своей правды. Народився сьогодні, Спасця Ісус Христос. У словах другого читання, яке ми зараз почуємо, святий Павел заахвочує нас жити розважливо, справедливо і побожно. А дзеля гэтага неабходна адрачыся ад бязбожнасці і пажадлівасці свету. Збаўчая для ўсіх людзей, якая вучыць нас, каб мы, адрокшыся ад бязбожнасці і пажадлівасці свету, жылі ў цяперашнім жыцці разважліва, справядліва і пабожна, чакаючы шчаслівай надзеі і аб'яўлення хвалы вялікага Бога і збаўцы нашага Езуса Хрыста, які аддаў самога сябе за нас, каб адкупіць ад усялякага беззаконня і ачысціць для сябе народ выбраны, руплівы ў добрых учынках. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 Обещаю вам великую радость. Народился сегодня Збавца, яким есть Христос Пан. Наступає головна частка літургії слова, читання Святого Євангелія. Сьогодні народився для нас Збавця, головна його думка. Сповнилися мары пророкаў. На свет прыходзіць Месія. Неба і зямля праслаўляюць яго. У гэтым новонароджаным дзіцяці аб'яўляецца веліч і ўсемагутнасць Бога, але перш за ўсё ягоная любоў. Слова Євангелія прачытае пробашч парафіі ксёндз Андрэй Вашчук, прачытае на беларускай і англійскай мове. Читание Святого Евангелия поводле Луки.
Сталася ў тыя дні, выйшаў ад Цэзара Аўгуста загад зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. Гэты перапіс быў першы падчас панавання Квірыні ў Сырыі. І пайшлі ўсе запісвацца, кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Юзаф з Галілеі, з гораду Назарета, у Юдэю, у горад Давіда, званы Бэтлеем, бо ён быў з роду і дому Давіда, каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім, якая была цяжарнай. Калі ж яны былі там, надышоў час нарадзіць ёй, і нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вратавалі ўначы свой статак. Раптам з'явіўся ім анёл Пана, і хвала Пана асвяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх. І сказаў ім анёл: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народа, бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Езус Христус Пан. І вось вам знак. Знойдзеце немаўля спавітае і пакладзенае ў яслі». І раптам з'явілася з анёлам вялікае войска нябеснае, якое праслаўляла Бога і ўсклікала: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі людзям спакой, людзям добрай волі». At the time, Emperor Augustus ordered a census to be taken throughout the Roman Empire. When this first census took place, Quirinius was the governor of Syria. Everyone then went to register himself, each to his own hometown. Joseph went from the town of Nazareth in Galilee to the town of Bethlehem in Judea, the birthplace of King David. Joseph went there because he was a descendant of David. He went to register with Mary, who was promised in marriage to him. She was pregnant, and while they were in Bethlehem, the time came for her to have her baby. She gave birth to her first son, wrapped him in clothes, and laid him in a manger. There was no room for them to stay in the inn. There were some shepherds in that part of the country who were spending the night in the fields, taking care of their flocks. An angel of the Lord appeared to them, and the glory of the Lord shone over them. They were terribly afraid, but the angel said to them, "Don't be afraid. I'm here with good news for you, which will bring great joy to all the people. This very day in David's town your Savior was born, Christ the Lord. And this is what will prove it to you. You will find a baby wrapped in clothes and lying in a manger." Suddenly a great army of heaven's angels appeared with the angel, singing praises to God. "Glory to God in the highest heaven, and peace on earth to those with whom he is pleased." Гэта слово Пана. Біскуп Олег Буткевич благословляє присутних вірників євангеліярам на знак пашани і відданості Божому Слову. Праз некалькі хвилин наступить момент казання, якого промовить до нас сам біскуп Вітебський Олег Буткевич. Як відомо, менавіта навучанне з'являється одним з самих важних заданняў біскупа у яго паслузе касцёлу. Присядьте, калі ласка. Дорогие, у Иисусе Христе, братья и сестры,
Сабраныя сёння так шматліка тут, у гэтай святыні. І тыя, з кім лучыць нас сёння тэлебачанне. Сёння разам з вамі утвараем гэтую адну вялікую сям'ю дзяцей Божых, якія прыйшлі, каб ушанаваць, каб падзякаваць і праславіць Бога за гэты вялікі цуд, цуд яго ўцелаўлення. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям, у якіх ён мае ўпадабанне. Гэтымі словамі, так як пачулі сёння з вамі ў Евангеліі, анёлы з неба праславілі Бога, які пажадаў пасяліцца на зямлі як чалавек, прымаючы людскую натуру ва ўсёй яе паўнаце, уключна з людскімі выпрабаваннямі. Пасяліцца сярод тых, хто шчырым сэрцам шукае праўду, сумленна спаўняе свае абавязкі, аддана служыць сваёй зямлі, але таксама і сярод тых, хто заблытаўся, страціў надзею і апынуўся ў змроку жыццёвых бедаў. Пасяліцца як сябра, пасяліцца сярод нас як збавіцель. Для кожнага, хто толькі патрабуе яго любові і міласэрнасці. Сёння мы зноў схіляемся над гэтай вялікай таямніцай уцелаўлення, недасяжнай людскому розуму, але якая мае так вялікае ўздзеянне на гісторыю чалавецтва. Таму варта зноў і зноў прыглядзецца да таго, што ж адбылося там, у той далёкай адсюль Бэтлеемскай стайні ўжо больш за 2000 год таму назад. Ці ж момант, з якога распачаўся адлік часу для сучаснай, у тым і еўрапейскай цывілізацыі, гэта наступства нейкага рэлігійнага цемрашальства і своеасаблівай культуры аднаго з народаў Бліжняга ўсходу? Ці за гэтым усё ж такі не стаіць вялікая і магутная рэчаіснасць? Спакуса спісаць падзеі з гісторыі габрэйскага, в свой час абранага Богам народа, апісаныя ў Бібліі на яго толькі культурныя амбіцыі, разам з напісаннем і Бібліі як шэдэўра сусветнай культуры, і існавала заўсёды і, напэўна, яшчэ будзе існаваць. Аднак гэтымі амбіцыямі нельга растлумачыць шмат такіх рэчаў. І, між іншым, вось такі фенамен, якім з'яўляюцца прароцтвы, і іх дакладнае спаўненне у гісторыі, у якасці вось гэтых гістарычных падзей, аб чым так выразна сведчыць гісторыя габрэйскага народа. Вага гэтых прароцтваў павялічваецца яшчэ і тым, што яны вельмі часта датычацца не толькі нейкай абмежаванай супольнасці, нават абранага Богам народа, але маюць на ўвазе чалавецтва як такое. У першым чытанні сёння мы з вамі чуем словы прарока Ісаі. Народ, які хадзіў у цемры, убачыў вялікае святло. Над жыхарамі краіны ценю смяротнага зазяла святло. Прароцтва скіраванае да габрэйскага народа у пэўны нялёгкі гістарычны момант іх жыцця. Аднак, калі паглядзім на гэтыя словы ў сэнсе духоўным, то гэтым народам, гэтай зямлёй у цені становіцца ўвесь свет. Усе народы зямлі, якія патрабуюць святла, якія праз цемру граху страцілі надзею. Патрабуюць святла, якое гэтую цемру раз'ясніць. І гэтым святлом з'яўляецца Божае Слова. Тое Слова, якое сёння прымае людскую натуру, а ў прароцтве, зноў жа, калі чытаем далей, яно узгадваецца як дзіця, якое дадзена нам. Сын, які нарадзіўся нам, і ўлада спачала на плячах яго. І дадуць яму імя цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны Айцец, князь супакою. І далей.
Будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе канца над тронам Давіда і над яго валадарствам, якое ён умацуе і падтрымае ў праведнасці і справядлівасці адгэтуль і навекі. Руплівасць пана магуццяў учыніць гэтае. Кожная светская ўлада гарантам сваёй трываласці пераважна лічыць багацце і сілу. А разам з тым, гісторыя не ведае такой улады, якая б засталася б і трывала вечна. У выпадку спрадвечнага айца і князя супакою галоўнай рысай улады з'яўляецца правасуддзе і справядлівасць, дзякуючы чаму яна перакрочвае межы краін і часу. Моц Христовай улады заключаецца ў любові. І то любові зайздроснай і руплівай, якая не можа пагадзіцца, каб хтосьці быў занядбаны, пакінуты альбо пакрыўджаны. Яе моц адчуваем тады, калі сустракаем побач добрага і спагадлівага чалавека, калі атрымліваем прабачэнне сваіх правінаў, і гэтая ж моц Христовай любові можа, а нават павінна праяўляцца таксама праз нас, праз тое ж прабачэнне, праз ахвярнае служэнне бліжным і сумленнае выкананне сваіх штодзённых жыццёвых абавязкаў. Інакш кажучы, у наследаванні таго прыкладу, які Бог дае нам у сваім сыне, што сёння спачывае як маленькае дзіця на руках сваёй маці. І аб гэтым зноў жа нагадвае нам апостол Павел у пасланні да Ціта, якое мы сёння з вамі слухалі як другое чытанне. З'явілася ласка Божая, збаўчая для ўсіх людзей, якая вучыць нас, каб мы, адрокчыся ад бязбожнасці і пажадлівасці свету, жылі ў цяперашнім жыцці разважліва, справядліва і пабожна. Вось менавіта з'явілася ласка Божая, не суд, не пагроза, не пакаранне, але ласка. Прыйшла любоў і прабачэнне. Маленькія ручкі нованароджанага дзіцяці, працягнутыя да нас, не трымаюць зброі, але прагнуць прытуліцца да нас, каб адарыць нас сваёю міласэрнасцю. Увесь мінулы літургічны год, добра з вамі памятаем, мы разважалі праз гэтую так важную рысу Божай любові і міласэрнасці. Любоў, якая прабачае. Такім чынам наш Айцец Нябесны адкрывае нам, як залежыць яму над чалавеку, нават на тым найбольш грэшным і пагарджаным. І менавіта таму гэты мінулы год, але не з яго, вядома, пачыналася справа міласэрнасці і не ім заканчваецца, нягледзячы на замкнёныя брамы міласэрнасці. І гэты год павінен нам быў адкрыць наноў той сапраўдны вобраз нашага нябеснага Айца. Не як строгага суддзі, які толькі чакае граху чалавека, каб яго пакараць, але таго, які хоча прабачыць, таго, які хоча адарыць чалавека сваёй любоўю, паказаць, як радуецца аднаму нават грэшніку, які пакаяўся больш, чым 99 праведнікам, якія не патрабуюць навяртання. Як пра гэта ўзгадвае нам Евангелие святога Лукі. І як вытрывала чакае нашага вяртання да яго дому. Таксама добра памятаем тую прыповесць пра марнатраўнага сына. Хоць сёння паняцце разважлівасці, справядлівасці, а тым больш пабожнасці, часта не маюць, на жаль, вялікай папулярнасці і павагі, і чалавеку, які трымаецца іх у сваім жыцці, бывае нялёгка праз знак немаўля, якое ляжыць у яслях. Бог кажа нам сёння: не бойся. Не бойся бараніць праўду. Бо да такіх належыць валадарства нябеснае, як памятаем з нагорнай пропаведзі Езуса Христа. Не бойся прыйсці да мяне са сваімі грахамі, хоць яны нам часта выдаюцца
найцяжэйшымі ў свеце, бо я не прыйшоў паклікаць праведных, але грэшнікаў, нагадвае нам Езус у Евангеліі паводле святого Мацвея. Не бойся прыняць новае жыццё, бо гэта мой дар, пра які я сам буду клапаціцца. А добра ведаем, на жаль, сёння нават тое новае зачатае жыццё, як жа шмат клопатаў стварае для яго бацькоў. Не бойся яго прыняць. Не бойся і тады, калі надыдзе хвіліна развітацца з жыццём, бо яно належыць да мяне, кажа Бог, і я вяртаю яго тым, хто ад мяне не адрачэцца. Аб тым, што вера забірае вось увесь гэты страх, калісьці разважала беларуская паэтка Данута Бичэль у сваім вершы «Каляды». Каляды. Пасярод начы ступае Боженька па снезе. Срабрысты месячак у версе і сагравае, і маўчыць. Як быццам творыцца імша. Імша ўрачыстая пад небам, Христовым целам, Божым хлебам. Святая корміцца душа. Куды прапаў мой вечны страх? А быў страшнейшы за мядзведзя. Куды прапаў? Згубіўся недзе у тых заснежаных кустах? Памерці. Угадзечы жыць больш не баюся анічога. Іду сцяжынаю да Бога. Срабрысты месячак дрыжыць. І вось менавіта так. Ідучы сцяжынаю свайго жыцця да Бога, чалавек пазбаўляецца страху і набывае вольнасць. Гэтай вольнасці дзіцяці Божага хочацца пажадаць вам, дарагія браты і сёстры, у гэтую цудоўную ноч Божага нараджэння. Вольнасці адкінуць усялякае зло і навярнуцца да дабра, прымірэння і супакою. Убогія яслі, як ведаем, сталі месцам, дзе спаткаліся розныя людзі, і простыя пастушкі, і мудрыя каралі, але усіх іх аб'ядноўвала адно жаданне – быць бліжэй Бога, які стаўся раптам аж так блізкі чалавеку. Няхай гэтая праўда дапаможа стацца і нам бліжэй адзін аднаму. Перакрочыўшы ўсе падзелы, перакрочыўшы часам доўгатрывалую крыўду, перакрочыўшы і тым больш нянавісць і злосць, якая сёння, як бачым, у свеце забірае столькі нявінных жыццяў. І няхай дапаможа нам гэтая праўда пераадолець непаразуменні і прабачыць усё тое, што нас не толькі раздзяляе паміж сабой, але аддаляе таксама і ад Бога, каб свята Божага нараджэння стала для нас святам паяднання, прабачэння, згоды і супакою. А упрыгожаныя елкі у нашых дамах, у гарадах, у святынях, падарункі і спеў калядак няхай будуць знакам таго, што разам з нованароджаным Христом і пад нашым дахам пасялілася Божая радасць, якая сышла сёння на зямлю, каб падараваць нам кавалачак неба. Божага святла, радасці, супакою у святую ноч Христовага нараджэння. Са святам. Наступає момент визнання віри.
той самай веры, якую баранілі першыя хрысціяне на абшарах рымскай імперыі, і якую захавалі і перадалі нам нашыя продкі тут, у самым горадзе Віцебску і на ўсёй віцебскай зямлі. Нягледзячы на тое, што ўдзельнікі літургіі прамаўляюць словы сімвала веры разам, робяць яны гэта ў першай асобе, кажучы веру. Гэта я веру ў Бога Айца, у Божага Сына, у Духа Святога. Вера – гэта заўсёды асабісты выбар, які робіцца ў духу любові. Важнай адметнасцю сённяшняй літургіі з'яўляецца тое, што вернікі на словы і за справай Духа Святога прыняў цела з Марыі Панны і стаў чалавекам, становяцца на калені, ушаноўваючы таямніцу прыходу Божага Сына на зямлю. Да Бога, які ў гэтую ноч аказаў сваю вялікую любоў да ўсіх людзей, з даверам узнесем наши супольныя малітвы. Наступае момант, калі вернікі ў касцёле будуць звяртацца з просьбамі да Бога. Гэтая частка літургіі так і называецца «Малітва вернікаў». Яна прагучыць на беларускай і англійскай мовах. Молімся за святы каталіцкі касцёл, каб штодзённа, нягледзячы на розныя выпрабаванні, перашкоды і пераследы, паказваў сучаснаму народу шлях да сапраўднага святла Божай праўды. Цябе просім. Молімся за святого айца Францішка, прысутнага сярод нас біскупа Олега і ўсіх святароў, каб прыкладам свайго хрысціянскага жыцця яны заўсёды заахвочвалі вернікаў да трывалай малітвы і ўчынкаў міласэрнасці. Цябе просім. Молімся за хрысціян, якія церпяць пераслед альбо знаходзяцца ў цяжкай сітуацыі, каб спазналі супакой, з якім Хрыстус прыходзіць на зямлю. Цябе просім. Dear Lord Jesus, we pray for those who are suffering this Christmas from homeless, violence, illness, loneliness, poverty, hunger, war, and natural disasters. We pray that through the help, concern, and generosity extended by those of us who have spread such a tragedy, they may help from their difficult times and experience your holy presence in the upcoming year. Тебя просим. Прагучала малітва, сказаная верніцай са Шры-Ланкі, адносна пакінутых, адзінокіх, тых, хто адчуваюць патрэбу ў дапамозе, за тых, хто мае патрэбу ў хлебе, за тых, хто церпіць з-за прыродных катаклізмаў і з-за войнаў. Dear Lord, we pray for all the people who put their faith and trust in you. Behold them during their difficulties, enlighten them with your Holy Spirit. Strengthen their faith and make them instruments of love. Тебе просим.
Прагучала малітва за вернікаў, за тых, хто адчувае недахоп веры, каб Бог узмацніў іхную веру. O Dusha Usopshi, dear Lord, we pray to you on behalf of the family members, friends, neighbors, and all the other people who has left this world. May their souls rest in peace in your loving holy arms, and have mercy on the souls who are in the purgatory. Tibia Posim. Прагучала малітва за тых, хто адышоў паўз нагроду да Пана Бога, за памерлых, за блізкіх сяброў, родных, якія памерлі і чакаюць збаўлення. Хто сёння застаўся адзін, каб святло Божай любові, прынесенае на зямлю Божым Сынам, сёння атуліла кожнага чалавека, каб ніхто не застаўся самотны, ніхто не застаўся адзін, без адчування цеплыні Божай любові. Каб побач з кожным знайшоўся чалавек, які зможа гэтую Божую любоў аказаць. Просім, каб на зямлі ніколі не было людзей, якім не хапае Божай любові. Цябе просім. Міласэрны Божа, учыні, каб праз прыйсце на зямлю уцелаўлёнага слова заяснила ў нашых сэрцах святло Тваёй праўды праз Христа, Пана нашага. Амин. У гэтую святую незвычайную ноч для ўсіх хрысціянаў зямля і неба спявае Збавіцелю света спеў праслаўлення, а мы з пакорай і ўдзячнасцю за атрыманыя ласкі прыносім да алтара Пана дары. Вось свечка, святло Хрыста, якое прыйшло ў гэты свет, каб асвяціць нашыя душы Божым святлом. Як бачым, адбываецца пачатак еўхарыстычнай літургіі, працэсія з дарамі. Вернікі прыносяць і складаюць на рукі біскупа тое, чым багата іхня супольнасць. Гэта свечка, якая сімвалізуе Хрыста і іхную гарачую веру. Таксама несецца ў працэсіі Святое Пісанне, Божае Слова, без якога немагчымае трывалае стаянне ў веры. Біблія патрэбна кожнаму верніку, каб падмацоўвацца Божым Словам і жыць ім. Таксама у працэсіі падносіцца хлеб і віно, без якога немагчымая еўхарыстычная літургія. Дзеці прыносяць да алтара ягнят, якія яны рабілі сваімі рукамі на занятках катэхезы і дома на працягу ўсяго адвенту, кажучы, як моцна чакалі на прыход Божага ягняці, які зноў сыдзе на алтар, каб ратаваць нашыя душы. Дабраславі нас, Пане, каб мы вучыліся быць ціхімі і пакорнымі, як быў сам Езус Христус. Хлеб і віно, якія праз хвіліну праз рукі святара стануцца целам і кроўю Езуса Хрыста. Гэтыя дары – знак нашай шчырай адданасці Богу, а таксама знак нашай працы і намаганняў скіраваных на ўсталяванне супакою і згоды ў нашых сэрцах, сем'ях і ва ўсім свеце. Бачимо, як біскуп знімає патену, на якой знаходиться білий хліб. Той самий хліб, який принесли вірники у процесії з дарами. Гэты хлеб біскуп ахвяровае нябеснаму Айцу і просіць, каб спаслаў Духа Святога і каб адбыўся еўхарыстычны цуд, перамена
хлеба ў цела Хрыста і перамена віна з віна ў кроў Христовую. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру. Другі ўжо раз падчас сённяшняй літургіі біскуп заклікае вернікаў «Маліцеся». Гэта запрашэнне да ўключэння ў вялікі гімн праслаўлення, перапрашэння і просьбы, які гучыць рэхам, перапаўняючым вякі хрысціянства. Нехай будет Тебе, Пане, приемной наша ахвяра, якую складаем Табе ў гэтую святую ноч Христовага нараджэння. Каб праз таямнічае перамяненне дароў мы атрымалі ўдзел у боскасці Твайго Сына, у якім наша чалавечая натура паядналася з Табою, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вами. Наступае момант прэфацыі. Бог заўсёды знаходзіцца побач чалавека і жадае весці з ім размову. Зараз адбываецца дыялог біскупа з вернікамі, сімвал несупыннай размовы Бога з чалавекам. У гору сэрцы заклікаць будзе галоўны цэлебрант. Узнесём наше сэрцы вышэй да Бога, які зрабіў нас здольнымі любіць. Толькі там мы зможам убачыць і зразумець, што Божае сэрца было паранена нашым эгаізмам, зайздрасцю і нянавісцю. І гэтае самае сэрца дае нам надзею на ўратаванне. Пане святы, Ойче всемогутный, вечный Боже, бо праз таямніцу целаўлёнага слова зазяла для вачэй нашай душы новое святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога ў бачнай постаці,
были им узнесены до любови необычных речах. Тому небо и земля с захоплением спевают Тебе новую песню. И мы со всеми хорами ангелов прославляем Тебе. Разом с ними вскликаючи. Святый, святый, святый. Чуємо цудовний спів на хвалу всемогутного і триєдиного Бога. Святий, святий, святий. До святости закликає нас Бог, тому що Ён сам святий. Прославляючи виключную досконалость Бога, мы так само хочем докрануться до этой боской веричи и почать жить ёй. Кто приходит у меня Милостивый Ойче, покорно просим и молим Тебе праз Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, как принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую Падчас святую... Еўхарыстыі адбываецца цуд перамянення хлеба і віна ў цела і кроў Хрыста. Адбываецца гэта ў поўнай цішыні, калі біскуп бярэ ў рукі святыя постаці і прамаўляе слова кансекрацыі. Цяпер гучыць першая еўхарыстычная малітва, рымскі канон. Зараз мы пачуем з вуснаў святароў і біскупа працяг еўхарыстычнай малітвы. Духавенства Віцебскай дыяцэзіі будзе маліцца за вернікаў каталіцкіх парафій, за тых, хто злучаны з Христом повязямі святога Хросту. Будуць успамінацца імёны прысутнага біскупа Алега і папы Францішка. Святары таксама памоляцца за памерлых вернікаў. Яны таксама яй Табе прыносяць за Цябе, за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне. Узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам найперш з пашаною успамінаем благаслаўленую заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Ісуса Христа, а таксама святого Юзефа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апостолаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталамея, Мацвея, Симона і Тадеву, Шаліна, Клета, Климента, Сікста, Карнелія, Кіприяна, Лаўрентія, Хризагона, Яна і Паўла, Косма і Дам'яна, і ўсіх Тваіх святых, праз іх заслугі малітвы, няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане, ласкаво прими, просим, гэтую ахвяру ад нас, Твоих слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашы ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Христа. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога свайго Айца Всемагутнага, і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам павячэры. Узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Помешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твое престяпление. Пане, мы слуги Твоей, Твой люд святы, успамінаючы благословленную муку і воскресенне, а таксама хвалебнае ў неба ўшэсце Езуса Христа, Сына Твайго, Пана нашага, складаем найсвятейшей величи Твоей, з Твоих даров и шчадротаў, ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе милостивое и спагадное, и ласкаво прими яе, як прыняў дары праведнага слуги Твоего Абеля, ахвяру патриарха нашего Абрахама и святую да беззаганную ахвяру, якую принес Тебе наивышейший святар Твой Мельхизедек. Покорно просим Тебе, всемогутный Боже, загадай своему святому анёлу занести гэтую ахвяру на Твой небесный алтарь, прадабліча Твоей боскай величи, каб заўсёды ўсе мы, якія удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвятейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае небеснае благословленне і ласку. Pamiętaj, Panie, tak samo про sługał Twoich, jakія adeszli перед нами со знаком веры и śpiać u spokoju. Prosim Ciebie, Panie, daj im i усім, kto spoczywaje u Chryście, prabywać u miejsce sucieszenia, światła i spokoju. Так само і нам, грешним Твоїм слугам, які спадзяюцца на вялікую милосердность Твою, будь ласкавы дать удел у едности с Твоими святыми апостолами и мучениками, с Яном, Стефаном, Матеем, Барнабом, Игнатием, Александром, Марцелином, Петром, Фелицитой, Перпетуей, Агатой, Люцией, Агнешкой, Цицилией, Анастасией и усими святыми Твоими. Увяди, просим, и нас за их супольность не деля наших заслугов, але дякуючи Твоему пробаченню, праз Христа, Пана нашого. Праз якого Ты, Боже, усе гэтыя доброты няспынна ствараеш, освячаешь, оживляешь, благословляешь и нас ими наделяешь. Раз Христа с Христом и в Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Наступає момент молитви «Отче наш», яку ведають усі християни. Яе навучыў нас сам Езус Христос. Гэтая молитва припоминает нам, что мы Божьи дети, а наш сапраўдны дом – Божие владарство. Таму поўнай удзячнасці асмельваемся казаць.
збав нас ад усяго злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твою, каб мы были завсёды вольными от граху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Знак супакою – гэта знак прымірэння. Мы бачым, як вернікі прыязна, з усмешкай ціснуць аднаму руку. Братэрская любоў і сапраўднае сяброўства – гэта той складнік, які павінен знаходзіцца ў падмурку любой супольнасці. Тым больш, калі мы гаворым пра парафію і дыяцэзію. Бог хоча, каб мы ішлі дарогай збаўлення разам, падтрымліваючы слабых і шукаючы тых, хто прапаў ці заблукаў у гушчары спакусаў і падманлівых прапаноў гэтага свету. Вось Христос, баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свет, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варт, каб ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Калі вернікі прымаюць сапраўднае цела Езуса Хрыста. Як вядома, зрабіць гэта можа толькі той, хто мае чыстае сэрца, на кім няма ніякага граху. Дасягнуць такой маральнай чысціні можна, толькі перажыўшы сакрамент споведзі, які яшчэ называецца сакраментам паяднання і сакраментам міласэрнасці. Добрый пастырь, притулок славы, дае літасціва у сердце своим, любовью святою наводить наш боль, и сум разъясняет надеи святло. Наш Пан милосердный, Он любит свой люд. Равен неба шлет у долину покой. Вельмі сімвалічна тое, што святая імша на Божае нараджэнне праходзіць ноччу пасля заходу сонца. Jesús нарадзіўся ноччу, каб сваім прыходам падкрэсліць, што Ён нараджаецца для нашага збаўлення.
Ён святло, якое рассеивае змрок. Сёння вернікі Віцебскай дыяцэзіі збіраюцца на імшу пастырку. Яна так называецца ў гонар пастушкоў, якім анёл сярод ночы абвесціў навіну пра нараджэнне Господа. Католікі рознага ўзросту, маладыя і старэйшыя, розных нацыянальнасцяў збіраюцца ў касцёлах, каб таксама пачуць гэтую выдатную навіну. Езус нарадзіўся. Сваім прыходам у касцёл мы падкрэсліваем сваю гатоўнасць быць вернымі евангельскім ісцінам. Божае нараджэнне для нас – гэта не проста чарговае зімовае свята. Гэта не дань традыцыі і не свята кулінарыі. Галоўнае тое, што Бог прыходзіць да чалавека вось так блізка. Ён пасяляецца між людзьмі. Хоча быць з намі ў нашай гісторыі, у нашай працы і адпачынку, ва ўсім нашым жыцці. Шмат разоў чулі мы словы з Евангелія ад Лукі: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народа, бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан». Кожны з нас па-рознаму перажывае радасць Божага нараджэння. Яна раскрываецца часцей за ўсё праз тое, што мы самі перажылі. Успаміны з дзяцінства, калядная страва, падарунак або слёзы з-за таго, што няма сярод нас чалавека, якога любім. Праз самыя простыя знакі даходзіць да нас вялікая хрысціянская праўда. Божае нараджэнне – гэта не толькі ўспамін пра мінулыя падзеі, але гэта сёння, якое залежыць ад чалавека, ад таго, ці адкрые ён дзверы свайго сэрца на прыход Хрыста. Столькі намаганняў і часу мы аддаем падрыхтоўцы да святаў. Але ці значыць гэта, што мы клапоцімся пра прысутнасць жывога Бога ў нашым асабістым, сямейным і грамадскім жыцці? Вялікія пакуты сучаснага свету вынікаюць з таго, што вельмі мала любові ў нашых дамах. Мы не маем часу для дзяцей, для таго, каб радавацца адно аднаму. Як жа патрэбна Божае нараджэнне, якое прыносіць столькі дабра? Як патрэбная хвіліна, каб задумацца над вечным?
Помолимся. Пане наш Боже, дозволь нам з радостью святковать народження нашого Откупителя и годным життем заслужить лучность зиму небе, які живе и володарить на веки вечные. Присядьте, будь ласка. Дякуем пану Богу за гэтую цудоўную ноч. Як бачым, вялікія справы Божыя вельмі часта ў гісторыі адбываліся ўначы. Такой вялікай ноччу была таксама ноч вызвалення Ізраіля, калі Бог выводзіў свой народ з няволі. І Пасха, якую таксама з вами святкуем вось гэтай парой. Тады, калі цемра дапамагае нам усвядоміць патрэбу таго Божага святла, без якога чалавек проста не можа заставацца чалавекам. І Бог гэтую патрэбу ведае. І таму дае нам сёння свайго Сына. І гэта важна сабе ўсвядоміць не толькі ўспамін пэўнай гістарычнай падзеі, гэта перажыванне ў рэчаіснасці сапраўднай прысутнасці Бога, які прыходзіць. Ведаем, і падчас адвенту узгадывалі з вами ягонае імя, якое гучала ў прароцтвах, і значэнне яго было «Бог з намі», «Эммануэль». І гэта ёсць праўда, у якой мы, як людзі веруючыя, з вами трываем, бо святая камунія, бо Слова Божае, бо сакраманты – гэта нішто іншае, як праяўленне вось гэтай Божай прысутнасці сярод нас. І таму гэты час, гэта ўрачыстасць паклікана, каб нам гэта яшчэ раз усвядоміць, каб адкрыць перад Богам нашае сэрца, бо для яго гэта першае і найбольш упрагнёнае месца. Ён прыйшоў, каб пасяліцца ў сэрцы чалавека. Ад нас залежыць, наколькі мы яго перад Богам адкрыем, наколькі дазволім яму ў гэтым сэрцы прабываць і дзейнічаць. А таму гэтая урачыстасць, якая ўжо паволі дабягае заканчэння, але толькі вось гэтая імша пастэрка ўначы, бо заўтра яшчэ чакае нас сама урачыстасць у дзень. Але ўжо зараз хацелася б вельмі шчыра падзякаваць тым, хто меў дачыненне да гэтай прыгожай літургіі. Таму вялікі дзякуй перад усім святарам, як узгадалі з вами на пачатку, для іх гэта сёння асаблівае свята, нягледзячы на тое, што свята гадавое касцёла, гэта яшчэ і свята іх кангрэгацыі, да якой належыць, таму складаем ім нашыя віншаванні і абяцаем, спадзяюся, таксама з вашага боку малітву, якая будзе іх падтрымліваць у паслузе вернікам. Дзякуй хору, які ўпрыгожыў нашу сёння літургію, дзякуй вялікім моладзі, якая рыхтавала і ўпрыгожвала касцёл, каб ён выглядаў адпаведна на гэтую урачыстасць. Вялікі дзякуй, і гэта ўжо чарговы раз, як бачым, становіцца добрай традыцыяй, што гэтыя урачыстасці ў нас, яны не толькі абмяжоўваюцца той ці іншай святыняй, яны становяцца даступнымі тым, хто, як ужо ўзгадалі, не мае магчымасці прысутнічаць, але можа далучыцца да гэтай малітвы, будучы дома, праз экраны сваіх тэлевізараў. Таму вельмі вялікая і шчырая удзячнасць тэлерадыёкампаніі «Віцебск» на чале з дырэктарам, спадарняй Аленай Валер'янаўнай Панцюховай, а таксама ўсяму творчаму і тэхнічнаму калектыву, які падрыхтаваў гэтую трансляцыю. Шчыры дзякуй, спадзяемся на далейшае наше супрацоўніцтва. Дзякуй вялікі таксама і нашай міліцыі, якая сцерагла парадку, каб мы маглі бяспечна сёння з вами тут маліцца. Ну і, канешне, вам, дарагія браты і сёстры. Тут сёння прысутны не толькі парафіяне,
А шчыры вялікі дзякуй тым, хто з іншых парафій сёння не пашкадаваў часу і гэтай позняй пары, каб прыйсці сюды ў гэты касцёл і разам адсвяткаваць гэтую вялікую падзею. Шчыры вам дзякуй прысутным тут у святыні і вам, дарагія браты і сёстры, якія лучыліся сёння з намі праз тэлебачанне. Дзякуй усім, хто сваёй шчырай малітвай падтрымлівае сёння касцёл, які ў нашай краіне сапраўды ідзе шляхам развіцця, умацоўваецца, і гэта яшчэ адзін знак Божай прысутнасці і моцы яго ласкі, якая дзейнічае ў сэрцы чалавека, але і ва ўсім створаным Богам свеце. Дзякуй вялікі тым, хто сёння не прысутнічае, але малітвай, цярпеннем, магчыма, дзесьці сваімі жыццёвымі цяжкасцямі, ахвяруючы іх Богу, падтрымлівае. І нас сёння ў нашай малітве падтрымлівае касцёл, які пілігрымуе на гэтай дарозе да неба. Шчыры вялікі дзякуй, няхай Бог удзеліць вам свайго благаславенства, адорыць той цеплынёй і радасцю, якую прыносіць нам нованароджаны збаўца. Ну і напрыканцы гэтай урачыстасці яшчэ будзе адзін вельмі прыгожы момант, бо, спадзяюся, мы сёння тут прысутныя ў касцеле ўжо мелі гэты момант ламання аплаткам у нашых дамах. Спадзяюся, што так было. І ўсе добра ведаем гэты знак, правда, белага хлеба, які мы, прыцягваючы іншаму чалавеку, прагнем падзяліцца з ім нашым сэрцам. Знак, які сёння так вельмі важны, знак паяднання з чалавекам, вельмі часта нам блізкі і якому, так як, на жаль, у жыцці здараецца, гэтаму блізкаму чалавеку найбольш часам ад нас дастаецца. І таму вось гэты дзень, гэтае свята, перадусім вось гэтая ноч Божага нараджэння павінна стацца такім момантам паяднання. А паколькі мы з вамі ствараем гэтую сям'ю дзяцей Божых, супольнасць парафіяльную, то пасля атрымання благаславенства яшчэ будзе магчымасць падзяліцца аплаткам паміж сабою намі тут прысутнымі, таксама з біскупам, са святарамі, з клерыкамі. І вось няхай гэты знак яшчэ раз нам нагадае аб вось гэтым нашым абавязку жыць у згодзе, жыць як адна сям'я, падтрымліваючы адзін аднаго не толькі справай, але і малітвай, падтрымліваючы нашым добрым словам, а вельмі часта тое, чаго найбольш патрабуем сваёй прысутнасцю. І няхай Бог, які прыходзіць сёння да нас, як чалавек, прыходзіць да нас, адмаўляючыся ад сваёй усемагутнасці і прымаючы на сябе абмежаванне людскога цела, будзе для нас вось гэтым умацаваннем, будзе для нас надзеяй на тое, што нашыя цяжкасці, нашыя цярпенні, яны заўсёды маюць сэнс і калісьці будуць узнагароджаныя. Няхай гэтая радасць, з якой сёння анёлы вітаюць пастушкоў і абвяшчаюць ім гэтую вялікую падзею, гэтую вялікую таямніцу, гэтая радасць сёння станецца і вашым удзелам. Няхай Бог праз свайго Сына спашле вам сваё благаславенства. Няхай радасць паселіцца ў кожным вашым сэрцы, у кожным вашым доме. І вось ужо хутка надыходзячы новы 2017 год, таксама няхай будзе годам спаўнення вашых планаў, мараў, надзей, часам, можа, нават вельмі смелых. Няхай гэты год будзе таксама напоўнены Божай ласкай, Божым благаславенствам і Божай радасцю. Прыгадваем у сабе часцей вось гэтыя словы апостола Паўла: радуйцеся, яшчэ раз радуйце, як веруючыя людзі, якія сапраўды маем гэтую ласку прыняць сэрцам праўду пра прысутнасць Бога ў нашым жыцці. Гэтай радасці, тая святла, супакою і Божага благаславенства жадаю вам з нагоды свята Божага нараджэння, з нагоды надыходзячага Новага года, і няхай яны застануцца з вамі назаўсёды. Прыміце зараз Божае благаслаўленне. Пан з вами. Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна. Цяпер і на векі.
дапамога наша ў імені Пана. Бог бясконца добры праз уцелаўленне свайго Сына рассеяў цемру гэтага свету, а праз яго нараджэнне напоўніў святлом гэту найсвяцейшую ноч. Няхай ён адгоніць ад вас цемру грахоў і асветіць вашыя сэрцы святлом ласкі. Амен. Бог, які паслаў анёла, каб абвясціць пастушкам добрую навіну аб нараджэнні забаўцы, няхай напоўніць вашыя сэрцы сваёю радасцю і учыніце вас свестунамі свайго Евангелля. Бог, які праз сваё ўцелаўленне паяднаў зямное з нябесным, няхай напоўніць вас дарам свайго супакою і добрае волі і далучыць вас да супольнасці святых у небе. Благословенне всемагутнага Бога, Айца і Сына, і Духа Святого няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў спакоі Христа. Дзякуем Пану Богу. Як і анансаваў біскуп Олег Буткевич, адразу пасля благословлення распачынаецца такі знаёмы кожнаму католіку абрад, традыцыя дзялення белым хлебам, аплаткам. Падчас гэтага абраду прысутныя жадаюць адно аднаму пажаданні. Быць можа, хтосьці кагосьці мае нагоду і перапрасіць за нешта і выказваюць спадзяванні на добры наступны год. Гэта цудоўная традыцыя у каталіцкім касцёле, якая падкрэслівае нам, што Езус прыйшоў да нас у гэты свет, каб быць разам з намі. І вось гэты белы хлеб сімвалізуе Езуса Хрыста, які захацеў быць побач з намі вельмі блізка, як хлеб. Ён хоча карміць нас, хоча быць разам з намі ўсё нашае жыццё. Дарагія браты і сёстры, заканчваецца святочная трансляцыя з касцёла Святого Духа. З вами быў я, ксёндз Віктор Місевіч і тэлекампанія «Віцебск». Вялікі дзякуй усім, хто перажываў з намі гэтую ноч Божага нараджэння. Ад свайго імя і імя ўсіх супрацоўнікаў тэлекампаніі «Віцебск» дазвольце пажадаць вам з нагоды свята моцнай веры і агромністай любові. Няхай маленькі Езус шчодра вас бласлаўляе. Няхай пануе ў вашым жыцці супакой і радасць. Усе свае клопаты даверце Хрысту. Ён вас моцна любіць. Ён дзеля нас прыйшоў у гэты свет. Езус нарадзіўся. Славім Яго.